казали с вами про Первую сусветную войну, и я навмысна, специально по-русски, так скажем, пачатак наших сустрэч, калі мы с вами размаўляем про войну, кажу вось менавіта, пачым мне пачаць з чымся станоўчым, да, таму што вайна гэта цяжка. У минулый раз, памятаеце, мы с вами казали про пропаганду. Сегодня я хочу вам рассказать несколько сюжетов, которые связаны с военными падзеямі и с ситуацией, якая з'явілася у нас у гады Первой сусветной войны. И первое, что я хочу вам сказать, что пригадать, что военные дзеянні на территории Беларуси пачаліся летом 1915 года. І вельмі часто, калі пачынаюць вось гэты расповед про военные дзеянні пачатку Першай сусветнай войны, то мы пригадываем один из легендарных эпизодов Першай сусветнай войны. Это оборона крепости Осавец, якая шла с 6 жніўня, скажем, скончилась, да, там 6 жніўня 1915 года. Крепость Осавец, командир крепости Осавец, генерал-лейтенант Бразовский Николай Александрович, выпускник Полоцкой военной академии. Эта крепость находится 100 километров от Гродно, зараз это, скажем, территория Республики Польша. Уявляла собой довольно-таки серьезный оборонный пункт. И оборона крепости Осавец увайшла у историю як атака мертвецов. Ну и что это, так скажем, было, да, с чем это было связано. Несколько месяцев шла оборона этой крепости Осавец, не могли взять германские войски сходу гэтую крепость, и вось наступила 6 жніўня 1915 года, раніца, 4 гадзіны раніцы, и пачалася газовая атака. Германские войски выпустили сумесь хлора и брома, стварылася такое великое облако вышынёй до 15 метров, и это облако зашло у тыл крепости на 20 километров. Все, что было зеленым, стало черным, зброя покрылася ржавчиной, и просто птушки падали. Те птушки, якія у той час знаходзіліся у паветры, яны просто падали каменями на землю и пачыналі, кроме того, так скажем, помирать и конь. Адразу пасля газа 30 немецких батарей открыли огонь по позициях. И у гэтых снарядах, якія выпустили на гэтую крепость, были таксама и хімічныя снаряды. И пасля того, як крышку рассеяўся гэты, так скажем, дым от гэтага сумесі хлора и брома, немецкая пехота, 14 батальонов Ландвера, яна пайшла у атаку. И немцы, германцы, яны думали, что уже никого яны не сустрэнуць на своим шляху. И на самой справе довольно спокойно яны заняли первую и другую линии вось гэтых окопов. И як только яны пайшлі далей, вось гэтая зброя, да, им насустрач вышли вось окрываўленыя прикладно 60 солдат 13-й роты 226-го землянского полка на чале с подпоручиком Котлинским. Гэта были тыя параненыя, якія змаглі схавацца за холм, куды не так газовая атака, и тыя солдаты, якія трапілі под гэтую атаку, але засталіся яшчэ у жывых. И частка гэтых солдат, у іх просто скура с твараў, с лиц была смыта вось гэтай сумесью, висели гэтыя лахманы скуры, солдаты харкали крывёю, но шли у штыкі. Котлинский, ён загинул. И вось германские солдаты, убачыўшы гэта, яны упали ў паніку, яны кинули зброю и побегли. Шмат хто з гэтых германскіх солдат, яны захраслі ў уласных волчых ямах,
і пад вось гэтым дротам, пад провалкай. Частка германскіх салдат была забіта і памерла у тым ліку ад таксічнага шока, ад разрыва сэрцу, калі можна так сказаць, таму што тое, што яны ўбачылі, від гэтых мертвякоў, да, вось гэтай атакі, яны для гэтых людзей аказаліся значна страшнейшыя, чым тое, што яны маглі ўбачыць. Трэба сказаць, што контратака яна не змяніла агульнага, скажем, такого якога-небудзь стану. Потым немцы падцягнулі свежыя часткі і такую цяжкую артылерыю, і рускае камандаванне 22 жніўня 15 года дае такое заданне, што такі загад, каб крэпасць была ўзарвана і пакінута. І вось тыя рэшткі гэтых абаронцаў крэпасці Асавец, якія былі, яны проста пакінулі вось у прыкладна такім стане, як вы бачыце гэтую крэпасць, і яны адышлі на ўсход. Ну і трэба сказаць, што вось гэта такая цікавая старонка такая. Потым гэтая атака мертвякоў, ёсць такія версіі, што гэта, ну, ўсё ж такі міф, такі прапагандысцкі міф аб тым, што мы казалі, да, але ўсё роўна гэтая газавая атака і спроба супраціву, яна, канешне, была. І другая кропачка, значыць, у абароне, так скажем, такой мужнай абароне на тэрыторыі Беларусі, яна звязана з верасню 1915 года, калі немцы здзейснілі Свінцянскі прарыў. Немцы яны прарвалі фронт і наблізіліся да Маладзечна і Смаргоні. У выніку была страчана Вільня, а стаўка верхоўнага галоўнакамандуючага рускай арміі перанесена з Баранавіча ў Магілёў. І 1/3 тэрыторыя Беларусі была акупавана германцамі. Ну, а вось стаўка ў Магілёве. І тут я хочу сказаць аб абароне горада, які цягнуўся 810 дзён. Гэта феномен, таму што вось мы ўсе памятаем пра блакаду Ленінграда, да, у гады Великай Адчайнай вайны, 800, так скажем, якая цягнулася таксама доўга, а вось абарона Смаргоні са жніўня 1915 да 18 лютага 1918 года. Лінія фронта фактычна праходзіла праз саму Смаргонь. І Смаргонь, яна была проста сцёрта з твару зямлі. Трэба сказаць, што руская армія, ёй вельмі не хапала проста снарадаў для артылерыі, і адчуваючы вось гэты голад у снарадаў, яны вельмі хутка рускія войскі пакінулі, скажем, вось тую частку, пра якую я сказала, у ваеннай гісторыі гэта называецца Великае адступленне. І нямецкае камандаванне, яно імкнулася акружыць рускія войска ў раёне Вільна. І у гэтай абароне вельмі важнае стратэгічнае значэнне мае Смаргонь. Смаргонь як чыгуначны вузел. Таму што той, хто кантраляваў Смаргонь, той кантраляваў шлях на Мінск і Маскву. Вось гэтая чыгунка. Да? Гэтая чыгунка, якая праходзіла. І 14 верасня 1915 года нямецкая конніца генерала Отто фон Гарнье прорывае фронт і рвецца да Смаргонь. І здавалася, рускія войскі проста вымушаны будуць адступіць. Аднак тут здараецца першы цуд, калі можна так сказаць, таму што змаглі падысці рэзервы, і прыйшлі элітныя на той час такая руская гвардыя, гэта Преабражэнскі, Семёнаўскі і літоўскі палкі. І у сітуацыі адсутнасці колькасці снарадаў, вось гэтыя палкі гвардзейскія, яны сустрэлі германцаў штыкавой атакай. І хадзілі яны ў атаку ў поўны рост, смыкае ряды, ведаеце, такая псіхалагічная атака.
і германцы былі спынены. І з таго моманту, з верасня 1915 фактычна да снежня 1917 і вось калі лінія фронта была, ну, такая, скажем, статычная, яна, вось гэтая лінія фронта замерла і праходзіла непасрэдна каля сцен Смаргоні. І пачынаецца вось гэтая акопная пазіцыйная вайна, якая цягнулася 810 дзён. Быў нават такі выраз у тыя часы: той, хто пад Смаргонню не бываў, той вайны не бачыў. Гэты выраз нарадзіўся ў акопах салдацкіх, і гэты выраз, да, вось хто пад Смаргонню не бываў, той вайны не бачыў, гэта як, ну, так скажем, дакладна вельмі апісвае тое пекла, той ад па-рускі, да, які там быў на гэтым участке фронта. Земля была проста перапахана снарадамі, горад быў проста разбіты, дамы і цэрквы былі зруйнаваны ўшчэнт, і к моманту аканчання баёў у горадзе практычна не было ніводнага цэлага будынка. І ён быў, ну, людзі да вайны ў Смаргоні жыло 16 000 чалавек. Ну, зразумела, што ў гэты час, пра які мы з вамі кажам, тут мала хто застаўся. І калі мы з вамі казалі пра вось асавец, мы казалі пра газавую атаку, так вось на ўсходнім фронце, фактычна, да, на тэрыторыі Беларусі, акрамя асаўца, такім палігонам, дзе былі выкарыстаны хімічная зброя, гэта стала Смаргонь. Ужо 12 кастрычніка 1915 года здесь была прадпрынята газавая атака супраць гэтых палкоў рускай гвардыі, і потым гэтыя атакі былі адна за адным. І менавіта у гэты час у Смаргоні служыў штабс-капітанам Міхаіл Зошченка. І Міхаіл Зошченка таксама трапіў пад газавую атаку і быў атручаны хлорам. Ну, атрымаў, ну, не да смерці, але ён атрымаў гэтае атручанне. І што ён писал: «Я слышу звуки рожка в немецких окопах. Это отравители дают отбой. На моем платке кровь от ужасной рвоты». Ну и у Смаргоні есть такая золотая горка. Это высота 72,9, да? Так вось, яе назвалі золотой горкай не за тое, што там за якое-то выпітна, а за велізарную колькасць забітых. І гэтае ўзвышша, гэты холм, ён фактычна гарэў ад разрываў. Так вось за гэтую залатую горку ў 1916 годзе шлі вельмі жорсткія баі. Ну, самым драматычным эпізодам сталі падзеі 1917 года, калі ўжо расійская імперія вось ужо стаяла на пароге двух рэвалюцый. І калі мы кажам пра Смаргонь, то менавіта пад Смаргонню свой апошні бой прыме жаночы ударны батальён смерці пад камандаваннем прапшчыка Марыі Бачкаровай. Ёсць такі фільм «Батальён», дзе Аронова грае галоўную ролю. Гэта вось якраз фільм пра гэты жаночы батальён Бачкаровай, і яны былі адпраўлены пад Смаргонь. Жанчыны, шмат з якіх былі гімназісткі і дваранкі, яны пайшлі ў атаку на нямецкія акопы. І страты былі проста жудасныя. І да сённяшняга часу паіскавікі, якія там час ад часу вядуць гэтыя працы, знаходзяць рэшткі тых, хто паў у гэтай атаке. Мы ўжо казалі пра Зошченка, мы казалі пра жаночы батальён Марыі Бачкаровай. Сярод абаронцаў Смаргоні ў Першую сусветную вайну тут неслі сваю службу будучыя маршалы Савецкага Саюза Радзіён
Маліноўскі і Барыс Шапашнікаў. Вось яны тут пад Смаргонню атрымоўвалі практычныя веды, што такое сусветная вайна. Пасля такіх жорсткіх баёў, верасень 15-го года тысячы с абодвух бакоў, германцы паднялі, белы сцяг і папрасілі перамір'я для таго, каб забраць сваіх забітых. Ну і для таго, каб вось разумець, што гэта была за трагедыя, за час гэтага перамір'я на 4 кіламетрах вось гэтага фронта у ракі Віліі, было захавана 3800 рускіх салдат і 5500 германскіх салдат. 3800 рускіх і 5500 германскіх на 4 кіламетраў. І гэта толькі за суткі верасня 1915 года. За суткі. Каля 10 тысяч забітых. Мы можем с вами казаць, што наша Смаргонь падзяліла судьбу Вердэна, таму што Смаргонь была сцёрта з зямлі. У 1918 годзе па умовах Брэсцкага міра тэрыторыя Смаргоні адыходзіць да Германіі. Ну, а потым, пасля савецка-польскай вайны, па Рыжскаму мірнаму дагавору, гэтая тэрыторыя адышла да Польшчы. І тады ўжо у 1921 годзе, пасля, скажем, заключэння Рыжскага міра, у Смаргонь пачалі вяртацца жыхары. І вы бачыце, што з 16 тысяч жыхароў у горад вярнуліся ўсяго толькі 130 чалавек. Іншыя крыніцы называюць 154 чалавекі. Но ўсё роўна гэта мізэрная кропелька, ад таго, колькі там жыло людзей. Ну і зноў жа кажу, паколькі гэта забытая вайна, Першая сусветная вайна, імперыялістычная, якая была нецікава для ідэалогіі савецкага ладу, на сённяшні момант нам вядомы імёны толькі 838 абаронцаў Смаргоні. А былі іх дзесяткі тысяч. І зноў жа паўтаруся, што па гэтым акопам Смаргоні, Двінск паставы Смаргонь, Баранавіч і Пінск мы можам прайсці і сёння. І на вялікі жаль, да сённяшняга часу далёка не ўсе тыя, хто загінуў на тэрыторыі Беларусі у часы Першай сусветнай вайны, яны знойдзены і пахаваны. Не так давно у Смаргоні адкрыўся мемарыял. Вось вы бачыце тут з аднаго боку гэта такі памяць аб салдатах, якія ўжо частка з іх, якія ўжо, так скажем, адчулі, што такое газавая атака. Ну і вось другая частка гэтага мемарыяла — гэта бежанцы. Вось тут на камнях, так скажем, выбіты тыя імёны, якія вядомы. Мясцовыя жыхары і гісторыкі, напрыклад, Уладзімір Лігута, робяць усё, каб памяць аб гэтым, так скажем, жаху, які працягваўся 810 дзён, ён, канешне, не забыўся. Што яшчэ, сімвалам чаго яшчэ стала наша Смаргонь? У Смаргоні аформіўся такі пазіцыйны тупік. Гэта, так скажем, тактычная ваенная, так скажем, рэч, дзе наступаць было ўжо немагчыма, і трэба было толькі абараняцца. І абаронцы стаялі проста насмерць. І менавіта на гэтым участке фронта, дзе была Смаргонь, пасля 1917 года пачалося масавае братанне і развал войск. Гэта дазволіла германцам уйти з фронта без боя. Яны проста пакінулі гэтую тэрыторыю. Разбілі бліцкрыг Першай сусветнай вайны, але велізарнай колькасцю ахвяр, якія гэта былі звязаны. І, канешне, мы тут з вами
мы с вами адразу што прыходзіць, гэта бежанцы. Што гэта была такая за сацыяльная з'ява, гэта чым адрозніваецца бежанства ад эвакуацыі. Все ж таки эвакуацыя гэта мэтанакіраваная, так скажем, дзяржавай вываз насельніцтва, а бежанства гэта стыхійнае, калі людзі бяруць тое, што могуць, так скажем, занесці і ідуць у іншы бок, у супрацьлеглы бок ад таго боку, дзе ідзе вайна. І вось тое, што здаралася з мірным насельніцтвам прыфрантавой паласы ў гады Першай сусветнай вайны, гэта адна з маштабных і трагічных гэтых сторонак гісторыі расійскай імперыі. Ну і трэба сказаць, што калі для астатніх падданых расійскай імперыі гэта было цяжкае выпрабаванне, якое было звязана з хаосам адступлення, то да габрэйскага пытання гэта была, так скажем, ситуация с габрэйскім насельніцтвам прыфрантавой зоны, гэта мэтанакіраваная дзяржаўная палітыка, якая была заснавана на тотальнай падазронасці. Мы с вами памятаем, што у тыя часы праходзіла мяжа габрэйскай аселасці, у якой уваходзілі у тым ліку і беларускія губерніі. Гэта на самой справе мяжа, гэта лінія на карце, за якую нельга было выязджаць габрэям. А тут фронт вельмі імкліва наближаецца да тэрыторыі Беларусі, і летом 15-го года, скажем, склалася сітуацыя, што лінія фронта пралягае якраз праз вось гэтую мяжу аселасці. І з пачаткам ваенных дзеянняў, мы памятаем, менавіта ў мяжы яўрэйскай аселасці 70% усяго еўрапейскага габрэйства на нашых тэрыторыях. І расійскае ваеннае камандаванне, якое першапачаткова было накіравана і было, не будем, так скажем, тут придумаць, ўсё ж таки ў большасці сваёй антисеміцкім, і яно разглядала габрэяў не як сваіх бежанцаў, якіх трэба абараняць, а як інародцаў і неблаганадзейны элемент. І стаўка верхоўнага галоўнакамандуючага была ўпэўнена, што калі габрэі жывуць там, дзе ідуць баі, то яны займаюцца шпіянажам і дапамагаюць германцам. І у лета, так скажем, до вясны 1915 года гэта быў такі стыхійны сход, і эвакуацыя насіла такі добровольна-стыхійны характар, і габрэйскае насельніцтва, яно апынулася паміж молатам і накавальняй, как па-рускі казаць. Молат гэта наступаючая германская армія, а накавальня гэта адступаючыя рускія часткі. І насельніцтва габрэйскае проста бегла ад жахаў вайны, пагромаў, рабункаў і эпідэмій. Аднак ужо тады ваенныя камандзіры ніжэйшага звена пачалі практыкаваць прымусовае высяленне без загадаў сверху. І ўжо будуць вядомыя выпадкі, калі габрэйскім сем'ям будуць даваць 15-20 хвілін на зборы пад пагрозай расправы і абвінавачваць габрэяў у дапамозе германскай арміі. У гэты перыяд асноўная маса бежанцаў бегла ў буйныя гарады. Ну, напрыклад, як у Вільню, і ў Мінск. Да? Аднак, нават калі фронт, напрыклад, стабілізаваўся, да, уже не рухаўся, да, таму што 15-й год, там уже осенню, гэтая лінія фронта, яна фактычна ўжо не рухалася на тэрыторыі, і габрэйскія бежанцы казалі, давайте мы вернемся дадому, то ім гэта забаранялася. І май-жнівень 1915 года гэта ўжо масавая дэпартацыя габрэйскага насельніцтва. І пераломным момантам стала ўжо тое, пра што мы з вами казалі, гэта вялікае адступленне рускай арміі. Ось весна, лета 15 года. Руская армія адступала, не перамагала, так скажем, і ваенныя шукалі тое, што па-рускі казла адпушчэння. І вось генерал Янушкевіч
Гэта быў начальнік штаба Верховнага галоўнакамандуючага і камандаванне северо-заходняга фронта самі ініцыявалі тотальную зачистку. У студзені 1915 года Стаўка афіцыйна зацвердзіла палітыку дэпартацыі і ўзяцця закладнікаў з ліку габрэяў. Кульмінацыя гэта май 1915 года, калі габрэям Ковенскай і Курлянскай губерній загадалі пакінуць дамы на працягу некалькі сутак. І вынік гэтай аперацыі гэта была дэпартацыя 200 тысяч чалавек. Ну і як гэта адбывалася? У мястэчкі, как пишут, объявление первое, да, тут Светка прописывает это так. В местечке въезжали казаки или солдаты и зачитывали приказ. Все евреи обязаны покинуть зону 10-50-100 верст от линии фронта. Второе. Сроки. Времени давалось катастрофически мало, от получаса до 48 часов. Люди бросали все: дома, лавки, синагоги, многолетнее хозяйство. 3. Средства передвижения. Перемещение происходило в товарных вагонах или пешими обозами. Железные дороги были перегружены военными эшелонами, поэтому гражданские поезда смерти стояли на путях неделями, люди умирали от голода и тифа. 4. Эвакуация часто сопровождалась мародерством. В документах Еврейского комитета помощи жертвам войны, я думаю, что сегодня успею про это рассказать, зафиксированы свидетельства, что казаки, которые должны были охранять порядок, на самом деле грабили имущество выселенцев прямо на глазах. Ну і ведаеце, у чым парадокс гісторыі? Парадокс гісторыі, парадокс сітуацыі заключаўся ў тым, што палітыка, вось гэтае прымусовае высяленне, яна ударыла па самой ідэалогіі імперыі. Габрэяў выганялі на ўсход. То есть габрэйскае насельніцтва з'явілася ў тых губерніях, дзе ім было забаронена жыць. І мясцовае насельніцтва гэтых губерній упершыню убачыла, хто такія габрэі ў такой колькасці. Гэта таксама вельмі цікавая старонка, таму што, ведаеце, былі цэлыя рэгіёны расійскай імперыі, якія вяліся на антысеміцкую прапаганду, не бачыўшы ў сваім жыцці ні разу ні аднаго габрэя. Першапачаткова улады хацелі абмежаваць геаграфію высылкі, накіроўвая людзей толькі ў Екатеринославскую і Палтаўскую губернію. Але гэтыя губерніі былі, ну, так скажем, вельмі перанапоўнены, і тысячы людзей, якія былі пазбаўлены крова і сродкаў да існавання, хлынулі далей у цэнтральную Расію. І ведаеце, што першапачаткова бежанцаў прымалі даволі, скажем, станоўча, пакуль не пачаўся крызіс у эканомікі, які быў, так скажем, з пачаткам Першай сусветнай вайны, ён усё больш і больш паглыбляўся. І што здарылася, да, што першапачаткова вось гэтае бежанства, не толькі габрэі, але ўсе бежанцы, якіх налічваецца там да мільёна чалавек, прыязджалі ў розныя 23 губерні Расіі, куды трапілі бежанцы з тэрыторыі Беларусі, яны насельніцтвам прымаліся спачатку станоўча, але потым, калі пачаўся эканамічны крызіс, яны пачалі ўспрымацца мясцовым насельніцтвам як тыя людзі, якія прыехалі і забралі ў іх працу. І напружанне паміж бежанцамі і мясцовым насельніцтвам к 1917 году становіцца ўсё больш відавочным. Ну, а яшчэ некалькі слоў па габрэйскаму камітэту дапамогі ахвярам вайны. Яна пачалася зноў жа, з'яўленне гэтай арганізацыі з'явіла зноў жа з трагедыі. Калі пачалася гэтае масавае прымусовае высяленне габрэяў з прыфрантавой зоны, прыгадаю вам, што абвінавачвалі іх у шпіянажы, і за некалькі месяцаў каля 500 тысяч чалавек, габрэяў 500 тысяч толькі, фактычна без крова, без сродкаў да існавання былі проста высланы ў гэтыя ўсходнія губерніі Расіі. Ну і вось тут з'яўляецца гэты габрэйскі камітэт
дапамогі ахвярам вайны. Ён быў створаны па ініцыятыве адваката з Леосберга, і нацыянальны штаб базаваўся ў Петраградзе. Яго узначалілі такія аўтарытэтныя людзі, як барон Александр Гінзбург і Марк Варшаўскі. Кіраваў працэсам савет, куды увайдуць і дэпутаты Дзяржаўнай думы, адвакаты і врачы. Што прыгадвала па структуры вось гэты камітэт? Сістэма прыгадвала сучаснай гуманітарнай місіі. Яны адкрывалі філіялы ад Самары да Вільні. І гэтыя філіялы бралі на сябе ўсё. Сустрэчу эшелонаў з бежанцамі, выдачу вопраткі, арганізацыю начлегаў і працаўладкаванне. Адкуль браліся грошы? Узнікае пытанне. Гэта самаабкладанне абшчыны. Напрыклад, у Петраградзе уводзяць падатак 5% ад гадавога дохода для заможных габрэяў, якія жывуць у Петраградзе, і дапамога з-за мяжы. Вось тады мы ўжо з вами сустракаемся з джойнтам. Вельмі актыўна дапамагаў джойнт, які сабраў для гэтага камітэта мільёны даляраў. І, як не парадаксальна, але і дзяржаўныя датацыі. Дзяржаўныя датацыі, таму што калі стварыўся гэты камітэт, стварылася гэтая сістэма і стварыліся гэтыя філіялы, якія былі жывучыя, дзяржава пачала таксама даваць грошы. І гэта былі 17 мільёнаў рублёў. Нават па сённяшнім меркам гэта многа, да? А па коштам, так скажем, 15-го года гэта таксама былі каласальныя грошы. Ну і ведаеце, дапамога бежанцам гэта не, так скажем, раздача супа для гэтага камітэта. Таму што зрабіў гэты камітэт? Камітэт падышоў да пытання сістэмна, вырашаючы праблемы на гады наперад. Гэта важна, прадумвалі. Ну, напрыклад, медыцына і санітарыя. Галоўным партнёрам камітэта была такая арганізацыя, як Общество охранения здоровья еврейского населения. Разам з камітэтам вось гэтае общество адчынялі бальніцы, амбулаторыі і яслі для таго, каб спыніць эпідэміі ў перанаселеных бежанскіх інтэрнатах. Што цікавы падход. Вось я казала, што было прадумана на гады наперад. Гэта адукацыя замест беспрытульнасці. Камітэт лічыў, што нельга проста накарміць дзіцёнка, да? Калі толькі карміць і нічаму не вучыць, ён вырасце злачынцам. Таму камітэт масава адчыняў школы і дзіцячыя сады проста ў месцах скаплення бежанцаў. Вось там, дзе ёсць бежанцы, там яны адчынялі. І там рабілі яны унікальную для ваеннага часу справу. Яны вучылі дзяцей ремеслу плюс к агульнаадукацыйным прадметам. То есть давалі на сённяшні момант сказаць кампетэнцыі, чтобы гэты дзіцёнак, скончыўшы школу, мог сам сябе пракарміць. Такім чынам людзям давалі не рыбу, а давалі удачку, да? Бежанцам давалі суды на адкрыццё мелкіх спраў, а масцяроў снабжалі інструментамі. Ну, напрыклад, швейная машынка. Ну, напрыклад, сталярны набор. Для таго, щоб людзі маглі проста працаваць. І к канцу 1916 года па афіцыйным толькі данным камітэт утрымоўваў 240 тысяч чалавек. Гэта амаль усё паўналетняе габрэйскае насельніцтва, якое апынулася у высылцы, у бежанстве, у дэпартацыі, да? Між іншым, пры камітэце працаваў цэнтральны справачны аддзел. Гэта было агромнае проста бюро па розыску людзей. Таму што у хаосе вайны, у хаосе наступлення, адступлення, бежанства, высылкі сем'і часта гублялі адзін аднаго, дзеці проста губляліся па дарозе на станцыях, і камітэт вёў картатэку, дапамагаючы вось, скажем, гэтым сем'ямі знайсці адзін аднаго.
Вось гэтыя падзеі ваенныя прывялі да таго, што габрэйскія абшчыны заходніх губерній, те, што жылі у гэтай мяжы аселасці, яны былі разбураны. І вось гэты камітэт дапамогі, да, габрэйскім ахвярам вайны, ён стаў такім вартавальным кругам для ідыш-культуры. Таму што яны адкрывалі не толькі свецкія школы, але і хедары для рэлігійных дзяцей. Да? Рабілі яны для таго, каб не прервалася габрэйская традыцыя. І калі цікава, у савецкай Расіі у 1920-е гады камітэт быў разагнаны, яго ленінградскі філіял, да, закрылі толькі ў 1930 годзе. Усе разагналі, акрамя Ленінграда. Там у 1930 годзе ён перастане працаваць. Так, вось па Рыжскаму мірнаму дагавору заходняя Беларусь, Вільна, да, адышла да Польшчы, і габрэйскі камітэт дапамогі ахвярам вайны, ён працягваў працаваць у Вільна да 1939 года. І займаўся ён культурна-асветніцкай дзейнасцю, стаў такой асновай новай для габрэйскай благачыннасці у міжваеннай Польшы на дзесяцігоддзі і дапамагаў вельмі актыўна ахвярам пагромаў, якія час ад часу здараліся на тэрыторыі другой Рэчы Паспалітай, якая таксама была даволі антысеміцкай дзяржавай. Але, ведаеце, я не магу не расказаць, я вам зраблю такую замануху, вось для таго, каб, скажем, пачнем з гэтага чалавека, я раскажу вам пра Давіда Марголіна. Як жа Давід Марголін будзе звязаны з бежанцамі і Першай сусветнай вайной. Ну, вось, калі ласка, запомніце, што пра Марголіна мы будем с вами размаўляць у наступны час. Всем здоровья, всем всего самого наилучшего, хорошей погоды, хорошего настроения и до встречи на следующем эфире. Seid gesund!